Но, марш славянки. Добрый день, Максим, наши Прибыли мы сегодня с лугов. Вельми рады мы вас привітать, Бога на здоров'я всім вам пожадать, всім вам пожадать. Доброго здоров'я і достатку в хаті, а потреби гора, а без сустракати. Успіхами праці завжди ганариться, у щасливій долі житті. Житті веселиться, у щасливій долі житті веселиться. Бога тут та нема, ну а гэта ж вот усё ж некалі сваімі руками гэта я ўсё павырабляла. І на работу ходила, и дети малые, и скотина. А не было ни телевизоров, ни гэтых планшетов ніякіх. Што ночы рабіць? Толькі гэта всякое ўсё вышываць. І некалі сядзела, вышывала, і пойдзеш на работу, яшчэ ў кішаню шыдэлак укінеш, ды нешта трэба звязаць, стануць аддыхаць. А вы не ўсё А цяперака ўжо на пенсіі аддыхаеш, Не чалавек. все сказали. Вы не сказали, как вы працавалі. Расскажите, орден, як вам дали. За что дали? Ну за што? За працу? Гэта Вот. руками косили, объезжали здесь Ляшинщина, Морги. На телятнику были. И косой косил мужика, я навоз складала. Два раза на день треба было приехать и покормить. А тады ўжо несчастье як случилося, телятник у гэты малы 3 гады спаліў. Палепшыў труп. Хотел картошки напячы ў телятнику, а там солома была. И что ж солома? А ще таку конец один був не кончений. І вона як пішла солома горой, зразу строха загорелася. А де ж доярки доїли бочками коровы. І яны ж не чулі, що я гукаю. А ён маленький був, як у ти нічого не буде. Давайте выпускать теляты на яго. І ще я яго видела, що ён откручивал загородки. І я двері одначинила. І де ж вони? Под 80 голов же ж было, забылося уже. Ну и И пьяны. Это прошло. Про, Будем считать, что праз окно выскакивали, и 36 сгорело, а гэтых... Тады милиция приехала, и председатель уже с колхозу наехали. А ён недзе касіў яшчэ мужик. Его и не было, тут уже его ухватили в милицию. А ён як на то и не выпил, разорвал картошку, предлагали, он не выпил. Любил выпить. Год. І з 80 год. О. І дякую Богу, що гэтаке свята зустріли. Ну і вам 100 лет, 100 лет, жиє, жиє нам. Ще раз, жиє, жиє нам. Ще раз, жиє, жиє нам. Жиє нам. Хлеб, няма яму ежы роўнай ніякай, яму параўнання не падбярэш, і шчырай падзякай за ўсіх, хто рабіў яго, рэж і еш. Паважаныя госці, добры звычай старадаўні запрашаць гасцей у дом, сабірацца на бяседу за святочным засталом. Мы вас сардэчна вітаем і да нашага стала вас запрашаем. Сёння гусце ад ранку. Чтоб все мы жили в достатке и под мирным небом. Молодцы. Бабушка Реня, дедушка Леник, бабушка Чеся, мама, папа и мы, четверо внуков. Приглашаем вас к столу. Молодцы, ведаем. Нет забыли свидания. Неведомо куда, и камушки у берега качали, и сделала малиновка тогда, о том, о чем напрасно мы молчали. Прошу тебя, розовый, на мой ко мне, который край березовый, малиновой заре, который край березовый, малиновой заре. А потом ушла из сердца боль, и за речку вдаль умчалась юность, снится, словно первая любовь. Малиновка опять ко мне вернулась. Прошу тебя, как розовый, напой тихонько мне, который край березовый, малиновой заре, который край березовый, малиновой заре. А в городе огурочки, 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 а ми з'їли, як дубочки, як дубочки, як дубочки. Ой, мама, что буде, як в няні не возьми, як в няні не возьми, ой, что буде, ой, мама, что буде, як в няні не возьми, як в няні не возьми, ой, что буде. Ой, дома на селе, а веселенько буде, а веселенько буде, ой, веселье, ой, дома на селе, а веселенько буде, а веселенько буде, ой, веселье. Лячу, гэта мая маленькая радзіма, якую бачыць так хачу. З Здалеку бачу вёску нашу, крыніцу, што паміж дубоў. За вёскай лес стаіць сцяною, калісьці шмат было грыбоў. Буслянку, што над хатай нашай, на ліпе зломанай старой, што разам з бацькам майстравалі, каб слухаць клёкаты буслоў. Вось і яна, моя хаціна, дзе нарадзіўся, вырас я, стаіць адна, як сіраціна, нібы пакінута дзіця. Я зноўку да цябе прыехаў, хачу паклон табе аддаць, не чуць даўно дзіцячых смехаў, няма каму ўжо шанаваць, няма каму пацерці сажу, ды печ з плітою распаліць, прыгатаваць смачную кашу і вокны насцеж расчыніць. Узімку ты нас сагравала, ад спёкі летам берагла, ад бур вятроў нас засланяла, спакой і сон наш сцерагла. Паклон табе, моя хаціна, за ўсё, што ёсць цяпер у нас. Хоць сівізна ўжо скроні пабяліла, даруй за ўсё у добры час. Даруй, што зрэдку прыязджаем, раскідаў лёс каго куды. Сяброў, суседзяў забываем, праходзяць дні, ляцяць гады, старэем мы, сталеюць дзеці. Ды ўжо ўнукі падраслі, няма зямлі мілей на свеце, дзе мы радзіліся, раслі. А расстегни гармонь пошире, пусть девчата подпоют. И они того не знают, как у западных живут. Я забыла сказать, в Грузии живут.